Вітаю сябры, перад вами вераснёвы агляд гульні ад польскага распрацоўшчыка Chronos The New Dawn, які эксклюзівам вісеў на сайце Patreon, і прыйшоў час яму атрымаць агульны доступ для шырокай публікі. Дзякуй вялікі за вашу увагу і прыемнага прагляду. Інтэрнацыянальная каманда польскага распрацоўшчыка Bloober Team раней была на слыху ў паважанай публікі як распрацоўшчык жахаў, пару частак Layers of Fear ды псіхалагічная прыгода Medium. 2024 год стаў пераломным пасля выхаду рэмейку даверанай ім Silent Hill 2, з працы над якой каманда справілася на самым высокім узроўні, пакінуўшы задаволенымі нават старых аматараў ціхага пагорка. Вядома, пасля такога трэйлер іх новай гульні пра героя ў дзіўным касцюме, жудасныя стварэнні, гульні ў часе і сеттынг камуністычнай Польшчы 80-х выклікаў да сябе немала зацікаўленых, у тым ліку і мяне. Дзеянні survival-хоррор часткова адбываюцца як і ў згаданай Польшчы часоў салідарнасці, так і ў руінах гэтага жа месца далёкай, ці недалёкай будучыні, па якой ходзяць рэдкія мінакі, заражаныя невядомай хваробай. І касцюм галоўнай гераіні, як варыяцыя касмічнага скафандра, і цяжкія боты, і магутныя удары ім па крывавым месіве вантроп раскіданых па падлозе, усё нагадвае пра Dead Space, з якога у тым ліку чэрпалі сваё натхненне аўтары з іх жа слоў. Таму ад шпацараў з мясцовай фауны чакаеш адразу і такога жа ўзроўню бою і расчлянёнкі. Але адарваных ног і рук, паўзуноў без адстрэленых вамі канечнасцяў тут, на жаль, не сустрэць. Ды і агулам бойкі не вылучаюцца нейкім чынам на фоне іншых гульняў выжыванняў у жахах. Мы апранаемся ў скафандр вандроўніцы, таемны персанаж не менш таемнай арганізацыі, што даследуе закінутыя руіны горада будучыні пасля таго, як знік яе папярэднік. Хутка робіцца зразумела, што адносна ў жывых засталіся толькі мясцовыя жыхары, заражаныя невядомай хваробай, непрыемныя мутанты, і дзіўная колькасць бадзяжных катоў. Калі іх пачухаць, яны яшчэ больш таемна знікаюць, пакідаюць пасля сябе нам падаронкі. У вандроўніцы тэхнічная магчымасць часова перамяшчацца ў мінулае праз адмысловыя разломы ў тканіне рэчаіснасці, каб сабраць інфармацыю пра жыхароў і хваробу да таго, як яны памруць. І таксама даведацца пра лёс яе папярэдніка. Сама па сабе таямніца таго, якой халеры тут адбываецца, куды мы ідём, што будзе напрыканцы, даволі захапляльна. З невялікай колькасці інфармацыі з трэйлераў і ад распрацоўшчыкаў да рэліза было больш вядома, чым гульня распавядае за першую палову 20-гадзіннай прыгоды. Што датычыцца гераіні, увесь антураж прафесіі і яе знешні выгляд падобны на тэму з мандалорцамі ў зорных войнах. Шлемы таварышы не здымаюць, і на кожнае выпрабаванне, змяненне сітуацыі рэагуюць з адпаведным стаіцызмам, гаворачы, такое наша прызначэнне, нібы такі шлях з вядомага серыяла. Вандроўніца паралельна пошуку папярэдніка займаецца зборам існасцяў канкрэтных персанажаў з мінулага, якія мелі прамое дачыненне ці то да ўзнікнення, ці то да распаўсюду хваробы. Можна сказаць, збірае іх свядомасці, калі яшчэ больш груба, душы. Імаверна, каб сабраўшы ўсе, можна было высветліць, што там насамрэч адбылося і як усё выправіць. Праўда, машына па іх складванні ламаецца, і душы прыходзіцца цягаць з сабой, ад чаго глузды гераіні пачынаюць пакрысе з'язджаць. Тут адну сваю свядомасць іншы раз ледзь вывозіш, а там цэлая ватага сядзіць. Адна з іх карысць. Могуць даваць невялікія плюсы да характарыстык гераіні, дакладней да выкарыстання зброі, ці нешта гарыць даўжэй, ці ворагі будуць больш уразлівыя, і нешта падобнае. Нават прыйдзецца выбіраць, якія цягаць з сабой, а якімі ахвяраваць. Такі вось жудасны луцінг душ чалавечых, нібыта мы старая з касой. Усё, што мы будзем наведваць, узята прама з кіраўніцтва па стварэнні survival-хоррораў. І закінутыя станцыі метро, тут трамвайныя пуці для перасоўвання паміж лакацыямі і, зразумела, бальніца, куды без яе. Зроблена ўсё на высокім узроўні, ўсё ў такім стане нібы падвешана паміж часам і прасторай, хоць ад паўцёмных і аднолькавых кватэр камуністычнай Польшчы пад канец ужо робіцца нуднавата. Усё ж савецкаму рэжыму складана здзівіць разнастайнасцю жытловых умоў і планіровак. Праўда, зноў жа, савецкай якасці тут пакінула свой адбітак. Бетон і сцены разбураныя, а тыя самыя польскія шафы, тумбы і тэлевізары трымаюцца дагэтуль у добрым стане. Пахадзіць вам прыйдзецца і парабіць не самыя цікавыя, я бы сказаў, класічныя задачы, тыпу аднавіць сілкаванне нейкага рубільніка. Нават гераіня іранічна заўважыла на другі раз аднолькавай задачы, што ёй не весела зноў гэтым займацца. Напэўна, напісаць дасціпны сказ для персанажа і агучыць яго прасцей, чым зрабіць унікальныя дадатковыя задачы. Не плюсом да вяселля і валанданне па адной
аднолькавых вантробах калідораў, цалкам ахінутых у гэтыя самыя вантробы і біямасу. Выходзячы з такой чарговай пячоры, уздыхаеш з палёгкай, бо яны не страшныя, а ну вось проста непрыемныя, ну і аднолькавыя. Вісюны, якія згодна з маёй назвай вісяць на сценах і чакаюць гераіню, ўсё менш могуць здзівіць сваімі пасткамі. Монстры, што з нежывых трупаў устаюць за вашай спінай, таксама не здольны здзівіць, бо гэтыя ўсе прыёмы бачаны, перабачаны. Толькі што скрымер, з'яўлення постаці, існасці з вашай свядомасці можа прымусіць вас тузануцца прам на ўвесь экран. У плюсы гэта не запішу. Тым не менш, ёсць некалькі дробных гісторый, схаваных у раскіданых паўсюль нататках, якія могуць выклікаць чалавечае суперажыванне. Напрыклад, пра дзяцей, зачыненых у хаце, да якіх болей не вяртаецца маці з вылазак на вуліцы за ежай, ну і гэтак далей. Можна прасачыць шлях, як разбуралася грамадства, падрабязна даследаваць дом, дзе ўпершыню з'явіліся пачвары, той самы падвал і па нататках даведацца, як усё адбывалася. Такія эпізоды ў гульні ў спалучэнні з атмасферай халоднай зімы 80-х, недзе ў занесеных снегам цёмных дварах спальнага раёна, моцна аддае нашым агульным мінулым. Усё гэта па атмасферы можа быць вельмі цікавым. Праўда, такія лакацыі будуць разменьвацца на менш цікавыя іншыя, тыя же бясконцыя пакоі, аблепленыя непрыемнай аднолькавай біямасай. А вось сярод гэтых усіх калідораў боўтаюцца сіроты. Яны тут сапраўды так называюцца. Чалавекі, паросшыя дадатковымі часткамі цела, скурай і іншымі людзьмі. Нехта можа хвастануць шчупальцамі замест рук, нехта вялікі і магутны улепіць як волат, а павукападобны шматгаловік спрытна поўзае па сценах і столях, адкуль плюецца атрутай. Таму паспяваць за ім вельмі павольная гераіня не заўсёды зможа. Распрацоўшчыкі пайшлі па шляху простаму, але даволі раздражняючаму. Усё ў гульні робіцца складаным, роўна прастое, што ваш герой штучна запавольваецца разы ў 2 адносна ворагаў. Вы ледзь ходзіце, ледзь ухіляецеся, ў бліжнім баі ўвогуле амаль бескарысны, хоць нават маеце 2 тыпы удараў: нагой па падлозе і рукой са зброяй. Але нанесці ім хоць крыху відавочнае пашкоджанне ці хоць выратавацца ў крытычнай сітуацыі без патронаў амаль немагчыма. Існаванне гэтага удару рукой для мяне засталося таямніцай дагэтуль. Нагой хоць скрыні з патронамі можна пабіць. Ваша асноўная зброя для барацьбы з сіротамі вядома, также не адыходзячы ад канонаў, пісталет, драбавік і вінтоўка. Крыху футурыстычныя і з мадыфікацыямі, але без нейкіх адкрыццяў. Дадатковыя боепрыпасы можна вырабляць на бягу, без адмысловага варштату, выкарыстоўваючы хімікаты і ламачча, знойдзеныя ў навакольным асяроддзі. Вядома, інвентару на ўсё не хапае. Гэта ж не толькі хорар, але і выжыванне. Таму будзем і эканоміць патроны, і складваць у мясцовы куфар карыснае на будучыню і абіраць толькі патрэбную зброю і лячылкі. Прам вострага недахопу я не адчуваў, і ў запасе заўсёды было з чаго пастраляць, але і рабіць тра-та-та налева і направа не атрымаецца, бо прыйдзецца з тым самым беспантовым ударам рукой бегаць па лакацыях. Па выніку з эканомікай у прынцыпе ўсё ок, і яна прымушала разлічваць, а не марнаваць. Сама ж баёўка, то бок страляніна, нічым не выбіваецца і далёка не самая цікавая частка гульні. Бачыш мэту, робіш зараджаны стрэл у галаву, калі не памёрла, паўтараеш. Адзінай адметнасцю можна лічыць зліццё ворагаў. Жывая істота можа нарасціць на сябе памерлага і тым зрабіцца значна мацней. Ну і ваша задача ў вялікім замесе будзе не толькі перабіць усіх, але і угледзець і перашкодзіць якой паскудзе зрабіцца мацней, бо прыйдзецца, што лагічна, змарнаваць болей патронаў. Тут трэба быць пільным, але ў агульнай масе сур'ёзнай і вырашальнай перашкодай гэта не з'яўляецца. Шмат у чым гульня падобна да Dead Space. Пра гэта я ўжо, вядома, гаварыў. І табе тупанне нагамі і ламанне скрынь з патронамі, і сам касцюм, і нават гравітацыйныя боты для палётаў у бязважкасці адзін у адзін. Нешта падобнае з монстрамі, якія падымалі трупы, а тут іх усмоктваюць у сябе. Але драйву і хуткасці баёў памерлага космасу тут няма. Ні табе адстрэлаў канечнасцяў, ні табе розных прыблуд тыпу стазісу, ні магчымасці шпурляцца часткамі целаў і іншага, што рабіла экшн у Dead Space сапраўды экшнам. Вы знаходзіліся ў руху, мелі на руках варыянты і магчымасці для баявых эксперыментаў. Тут жа нічога, акрамя як павольныя хады і страляніны ці ў галаву, ці ў бочку з палівам. Багаццем варыянтаў гэта не назваць. Тут ёсць такая механіка, як магчымасць спраўляцца з анамаліямі, што накідвае пару простых галаваломак, але разнастаіць бой яно вам амаль не дапаможа, акрамя як ствараць бочкі з палівам у падрыхтаваных месцах. Здавалася, такія шырокія магчымасці сусвету, дзе нехта з будучыні больш развіты,
цветы, мае абсталяванне і касцюм для працы з самім часам, ніяк гэта не выкарыстоўвае ў баі. Ні самага відавочнага запавольвання, ніякіх пастак, ні маніпуляцый са свядомасцю ворагаў, нічога зусім. Але пры гэтым трэба адзначыць і складанасць гульні, што хоць і здаецца, нібы там проста страляе ў галаву і ўсё, але ж дададзім павольнасць гераіні, доўгія зарады магутных стрэлаў і вось ужо не так проста. Накінем зверху яшчэ розных босаў, хоць і не моцна яны адрозніваюцца адзін ад аднаго, проста вялікія біямасы з пунктамі на целе, куды трэба пацэліць разоў так 20-25. А апошнія з іх дык увогуле прымусілі нармальна папацець, бо і рухаліся хутка і не давалі продыху, і трэба было ўвесь час страляць, перазараджацца і бегаць, наколькі дазваляе спрытнасць гераіні. Так што ні канцоўку, ні праходжання лёгкім шпацарам я бы не назваў. Не раз мне трэба было перапраходзіць нейкія кавалкі лакацый. Праўда, даволі хутка знайшоў лайфхак, што некаторыя бойкі можна проста прабегчы, не марнуючы патроны, бо ці лаз далей, ці адкінутая шафа не дадуць паравозу з мертвякоў вас дагнаць. Запомніце мудрасць ад Рудзі. Не той выжывае, хто трапна страляе, а ў каго тыя патроны яшчэ ёсць. Выглядае гульня сама па сабе няблага, мінімалістычны інтэрфейс не выбіваецца, візуальна ўсё ў парадку, хоць мае 3060 ужо і не цягнуць усё на высокіх наладах. Пэўных тэхнічных ці забагаваных месцаў не сустрэў. Калі не лічыць дробныя, тыпу не выбухнуўшая бочка з першага стрэлу, ці калі праз краты куля проста не хацела ляцець у суседні пакой. Кронас гэта хутчэй нейкі сплаў Resident Evil з інвентаром і загадкамі з табернаклямі і Dead Space з усім астатнім. Неблагая атмасфера, таямніца, якая трымаецца да самага канца, і ты намагаешся разабрацца, якой халеры тут адбываецца. Імаверна, прыгоду можна было зрабіць, ведаць, разы ў 2 карацей, калі падрэзаць аднолькавыя памяшканні дзеля памяшканняў, скокі па платформах дзеля скокаў. І тады шчыльнасць падзей упрыгожыла бы месцамі інтрыгуючую атмасферу. Нібы іскра ў гульні ёсць, але ці то дровы сырыя, ці паветра не хапае, таму і полымя з яе не разгарэлася. Прайшлі мы разам з гледачамі на стрымах, месцамі трохі душыла сваёй хадой і аднолькавымі бойкамі, але і назваць яе зусім ніякай не магу пры наяўнасці відавочнай працы хаця б над візуальна-атмасфернай часткай. Па сваім балавыміральніку свае 7 з 10 яна можа трымаць, але і назваць крэпчайшай сямёркай не хачу. Ёсць тое, што прымушае такую адзнаку быць даволі хісткай. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд. Гатовы да вашых меркаванняў і ідэй. Таксама запрашаю тэлеграм-канала Рудзі, дзе кожны дзень ёсць што пачытаць, і таксама на стрымы ў Twitch. Усе спасылкі ў апісанні. Ад усяго сэрца дзякую ўсім за падтрымку канала Рудзі на Patreon. Гэта вельмі важна для развіцця праекта. Усіх неабыякавых да беларускай гульнявой прасторы, да маіх каналаў, маёй творчасці запрашаю падтрымаць, за што вам буду вельмі ўдзячны. З гэтай дапамогай атрымліваецца рабіць відэа, агляды на канале і шмат іншага. Усе падрабязнасці на сайце Patreon. Вялікі дзякуй і да новых хуткіх сустрэч.